Вось давайте так, дамовімся, 10 эфіраў пра Лукашенка. Які ён? Вот зрабіце, ну па сумленню, ну вы ж за свабодную, безрэжымную, бездыктатарскую Беларусь. Спадар Петрухін, 10 эфіраў, супраць Лукашэнкі. Прывітанне, сябры. Сёння я хочу паказаць, пазнаёміць вас с аднім чалавекам з Фейсбука, які, на мой погляд, вельмі добра, вельмі трапна піша, на жаль, не вельмі часта, а апошні ягоны пост зайшоў мне ў сэрца і галаву з такім імпэтам і так моцна, што я вырашыў запісаць паводле яго відос, таму што лічу, што гэтыя думкі Олега Барадзіна, так завуць гэтага беларуса, я абавязан данесці да беларусаў. Бо гэта не проста словы, гэта аналіз, які можа памяняць нашае мышленне. Аўтар ставіць два ключавыя пытанні, чаго на самай справе баіцца Лукашенка і што павінна была рабіць апазіцыя ў эміграцыі, але не зрабіла. Давайте спачатку разбярэмся, чаго на самой справе, па меркаванню Олега, баіцца Лукашенка. Многія думаюць, што гэта страта ўлады, што гэта пратэсты, што гэта міжнароднае асуджэнне. Але не тое. Ягоны сапраўдны страх – страта грошаў. Усе тыя мільярды, які ён і ягоны клан за 3 дзесяцігоддзі схавалі ва офшорах, трастах, падстаўных кампаніях. Вось гэта. Ён баіцца, што ўсё гэта канфіскуюць, а яго сям'ю і ягонае атачэнне давядуць да галечы, а сам ён апынецца ў Гаазе, якой яго пугае Пал Палыч Латушка. Улада для яго не ідэалогія, не місія. Гэта проста шчыт для асабістай недатыкальнасці і багацця. Санкцыі маглі б зламаць яго, але чаму цяперашнія санкцыі не працуюць? Таму што яны сімвалічныя, б'юць па краіне і народзе, а не па Лукашенка асабіста. Санкцыі замарожваюць актывы, але не канфісковваюць іх. Санкцыі не кранаюць ягонай сям'і, дзяцей і падстаўных асобаў. Санкцыі пакідаюць кучу лазеек праз краіны накшталт Кіпра, Арабскіх Эміратаў, Сербіі, Великабрытаніі, Швейцарыі, Турцыі, Гонконга, Сінгапура, Расіі, Казахстана, Арменіі, Грузіі, Кітая, Літвы, Латвіі, Польшы, Германіі, Італіі, Нідерландаў, Бельгіі, Чэхіі і Славакіі. Спадар Павел, вы вядомы прыхільнік ўсё ж такі санкцый і ціску на рэжым. Паслядоўна пра гэта выказваецеся. Ну, яны дзейнічаюць, я адразу прабачце, што пераб'ю вас, яны дзейнічаюць. Что вы знали все, дружу с Пашей, нету в мире круче дружбы нашей. Уявіце, праз гэтыя пракладкі накшталт Рэсалвіла, Трайворста, Родрыка або EDH грошы цякуць ракой. А санкцыі сталі наўпрост адмазкай для чыноўнікаў. Яны атрымліваюць адкаты за лабіраванне дзірак у сістэме. Лукашенка чакае і плаціць тым, хто дапамагае яму ўсё гэта захаваць. Што магло б спрацаваць па-сапраўднаму? Асабістыя ўдары, канфіскацыя вілаў, офісаў, рахункаў у Дубаі, Лондоне, Белградзе, адмена віз і ВНЖ для ўсяго клана і іх лабістаў, санкцыі супраць адвакатаў, менеджераў, банкіраў, усёй гэтай пральнай машыны, разаблачэнне трастаў і SPV накшталт Белінтеррабанка або Алмаз Кэпітал і ціск на тым, хто дапамагае яму хаваць бабкі. А галоўнае – стварыць дэкларацыю справядлівасці. Усё канфіскаванае ідзе на аднаўленне Беларусі пасля рэжыму Лукашэнкі, на інфраструктуру, дапамогу ахвярам рэжыму, на рэформы. Гэта дасць маральную падтрымку ад беларусаў і свету. Лукашенка не палітык, яго рэжым – бізнес-мадэль. Грошы за лаяльнасць, маўчанне за працэнт. Ён не баіцца народнага гневу, ён баіцца застацца без сродкаў. Не баіцца пратэстаў, баіцца, што ў яго адбяруць усё, уключаючы жыццё. Лукашенка не хоча інтэграцыі з Расіяй.
боится стратить контроль над актывами. Хопіць гуляць з ім у дыпламатыю. Трэба біць па ягонаму кашельку, па трастах і па мільярдах. Толькі тады ён пачне дамаўляцца і вызваляць палітзняволеных. Толькі тады Беларусь атрымае шанец на змены. А крыкі «адмяніце санкцыі» – гэта дапамога дыктатару. В акно для яго. Ну, а вы што думаеце на гэты конт? Якія лазейкі ў санкцыях ведаеце асабіста вы? Пішыце, калі ласка, у каментарах. І таксама пішыце, як, на вашу думку, можна канфіскаваць актывы Лукашенка. Давайте гэта абмяркуем, бо гэта важна. А як павінна было працаваць кіраўніцтва беларускай апазіцыі? Па сутнасці, задача беларусаў у эміграцыі павінна была быць не толькі ў тым, каб проста выжыць, адаптавацца ці збіраць мітынгі пад сцягамі. Сапраўдная місія заключаецца ў іншым. У кансалідацыі, стварэнні трывалай і глобальнай звязанай дыяспары, якая мысліць як адзінае цэлае. У захаванні ачага нацыі за мяжой, мовы, культуры, ідэнтычнасці, памяці пра барацьбу. У стварэнні інфраструктуры салідарнасці, як у азіятаў, арабаў, яўрэяў, армянаў і іншых нацый за мяжой, каб кожны беларус за мяжой ведаў, што ён не адзін, ведаў, што яго падтрымаюць. У выхаванні маладых беларусаў, у фарміраванні паўнавартаснага пакалення сапраўдных беларусаў, не атручаных расізмам, саветчынай і лукашызмаў. У фармаванні моцнага лобі, здольнага абараняць інтарэсы беларусаў на міжнародных пляцоўках, дамагацца сапраўдных санкцый, а не фармальных рэзалюцый, аказваць ціск на рэжым, а не падыгрываць яго гульні праз слабасць і грантавую залежнасць. Што павінна была рабіць апазіцыя ў эміграцыі і чаму гэтага не адбылося ні ў 2020 годзе, ні пазней? Па-першае, непрафесіяналізм і раздробленасць. Офіс, каардынацыйная рада і там іншыя мікраўрады, мікрасаветы змагаліся за легітымнасць і прызнання, а не за сістэмныя санкцыі. Гэта быў піар, а не лабізм. Не было адзінства, не было стратэгіі, толькі бачнасць дэмакратыі. Не было ні згуртаванасці, ні агульнай внешнепалітычнай стратэгіі пры наяўнасці рэсурсаў. У галоўны вугал была пастаўлена бачнасць дэмакратычных працэсаў, а не канкрэтны вынік у выглядзе заблакаваных рахункаў і канфіскацыі маёмасці Лукашенка. Па-другое, залежнасць ад заходніх донараў. Многія структуры убудаваны ў сістэму грантаў, дзе радыкальныя крокі супраць карупцыі нават у еўразвязе табу. Адсюль цэнзура БЧБ СМІ. Ухіленне ад жорсткіх тэм, страх страціць грошы. Па-трэцяе, магчыма, гэта свядомая гульня ў доўгую. Пакуль рэжым стаіць, ёсць попыт на апазіцыю, пакуль ёсць рэпрэсіі, цякуць гранты, праходзяць форумы, тутакі, клубяцца медыа. Пакуль усё доўжыцца, ёсць кар'ера. І гэта не промах. Гэта правал, які мяжуе з саўдзелам. Не ўдарыць у самае слабае месца рэжыму азначае даць яму дыхаць, нават калі гэта каштуе жыццяў палітвязняў, мільёнаў рэпрэсаваных і цэлай краіны, якая захлынаецца ў стагнацыі. Апазіцыя павінна была біць па грашах, а не пілаваць гранты. Апазіцыя не справілася. Магчыма, не хацела спраўляцца, але, на маю асабістую думку, у апазіцыі не было такой мэты біць па Лукашэнку. Толькі імітаваць удары, ствараць бачнасць. Сёння адзіны выхад – стварэнне альтэрнатыўнай апазіцыі ў эміграцыі. Апазіцыя, якая зможа быць незалежнай ад таксічных грантаў і пасярэднікаў. Апазіцыя, якая выстраіць уласную сетку сувязі з заходнімі медыа, парламентарыямі і расследавальнікамі. Апазіцыя, якая будзе гаварыць не пра дыялог з рэжымам, а пра тое, як забраць награбленае і вярнуць беларусам. Без сапраўднага санкцыйнага пакета на актывы Лукашэнкі і глобальнага беларускага лоббі у нас няма шансаў. Без моцнай дыаспары з калектыўным розумам і стратэгіяй
нас проста асімілююць. І тады ўжо не важна, хто будзе ва ўладзе, ці Лукашенка, ці яго стаўленік, ці рускі акупант. Бо без адзінства і прынцыповай пазіцыі з гатоўнасцю змагацца да канца, ахвяраваць і несці страты, мы ўжо прайгралі. Але калі мы гэта ўсведамляем, значыць, што яшчэ не ўсё страчана. Значыць, час прыйшоў. Напішыце, калі ласка, у каментарах, што, па-вашаму, апазіцыя павінна зрабіць вось наўпрост зараз. Напішыце, калі ласка, вашу думку, чаму апазіцыя не б'е па грошах Лукашэнкі. Дзяліцеся думкамі. Гэта можа стаць глебай для рэальных зменаў. І, канешне же, падпісвайцеся ў Фэйсбуке на Олега Барадзіна. Да пабачэння. Жыве Беларусь. Божа, храни Америку.